презентація, присвячена питанням екологічної культури при реконструкції народних свято в установах едукації. Аналіз традицій святкування старожитного свята Багач у Міхановицькій середній школі Мінського району зробила вчениця 9 А класу Козакова Софія. Державна установа едукації Міхановицька середня школа ще у 90-ті роки минулого століття з'являлася одною з базових школ республіки по відродженню національної культури. Для витоку цих починань у едукаційному процесі стояв директор школи Кліновський Владимир Данилович, який розпрацював комплексно-метову програму по вивченню фольклору, обрядів і традицій білоруського народу. І не глядячи на всі зміни часу, зміни поглядів на національну ідею, школа і сьогодні не зраджує давно обраному накірунку – виховувати учнів як переємників і продовжальників культурних традицій народу. Уже чверть століття у стінах установи едукації проводяться святи народного календаря – каляди, масленица, сараки, багач, осяніни – заснаваные на принципе народной ответственности. Яны уявляют собой театрализованные идеи с вогнищами, блинами, со спевами и карагодами. Цікаво, весело, смачно отзначаем уже у вересні язычницкое свято уроджаю Багач. Удельники свята – навученцы середнего школьного узросту и их батьки, бабули и дядули, педагоги. Час проведення мероприємства соотноситься з містом свята Багач у народному календарі білорусів 21 вересня. У християнській традиції на цей день припадає святкування Пречистої, день народження Богородиці. Про вельми старожитне свято Багач у етнографічної літератури звісток мало. Аналізуючи 25-годовий опыт проведення цього свята у нашій школі, можна вилучити його основні риси, які відповідають стародавнім ритуалам багача на Білорусі, описаними фольклористами Адамом Богдановичем, Олександром Сержпутовським і іншими. Ідея усіх обрядових звичаїв цього свята у народної культури білорусів одна – взаємовідносини чоловіка з природою діля життя. Про захованість регіональних традицій свята розмови йти не може, покольки у нашому населеному пункті автентична культура амаль не заховалася. Найперш тому, що склад насельництва у переважній більшості представлений некоренними жихарами цих містин. Вивучаючи у школьному музеї фотоматеріали різних годів, сценарні розпрацовки, розмовляючи з педагогами, організаторами проведення свята Багач, можна відзначити, що у основі лежить адлюстрування змістовного сенсу народного свята, уславлення виніків праці, подяка природі за усі багаті уроджаю, уславлення чоловіка праці, дбайного господаря на своїй землі. У 90-ті роки святкування багача немагчимо було уявити без фольклорного колектива школи «Калиханка». Менавіта професіоналізм і талент керівника фольклорного колектива Рыжковой Ларисы Миколаївны дозволив послідовно притримлюватися основних принципів народної педагогіки у справі заховання святочної культури. Особливо гэта датычыцца принципа непарыўнай сувязі з жыццём, з навакольным светом, які забяспечвае адчуванне чалавекам гармоніі природы. У апошнія десятігоддзі традыцыйнымі сталі конкурсныя заданні да свята. Конкурс вырабаў з прыродных матэрыялаў фантазіі з гародніны. Конкурсы «Восеньскі букет» і «Малюй восень». Конкурс костюмаў «Прыгажуння восень» і конкурс традыцыйных страў беларускай кухні.
У аснові гэтых заданняў ляжыць асноватворная ідэя народнай педагогікі – выхаванне дзяцей у адпаведнасці з прыродай, неад'емнай часткай якой лічыўся чалавек. Нязменным застаецца сімвал свята – рытуальная сявенька з жытам і свечкай, якая і называлася багач. Свечку запальвалі, тым самым жадаючы багацця. Там, дзе пабывае на свята такая сявенька, чакалі багацця, дабрабыту, шчасця. Звычайна на школьным свяце гучаць пажаданні, каб багач асвяціў нашу школу, і ў навучальным годзе быў добры ўраджай выдатных адзнак, цікавых, карысных і добрых спраў. У час падрыхтоўкі да мерапрыемства навучэнцы і іх бацькі вывучаюць традыцыі і звычаі, прымеркаваныя да свята багач. Прадугледжаны актыўны ўдзел усіх навучэнцаў і іх бацькоў у папярэднюю падрыхтоўку і правядзенне свята. Дэманстрацыю сямейных традыцый у прыгатаванні страў нацыянальнай культуры, сервіроўку стала, стварэнні вырабаў з прыродных матэрыялаў і інш. Творчыя групы навучэнцаў працуюць над пэўнымі заданнямі. Работа над сцэнарыем, афармленнем сцэны, падрыхтоўкай канцэртных нумароў і музычнага суправаджэння, падбор неабходнага рэквізіту, падрыхтоўка памяшкання і гэтак далей. Свята багач у нашай школе не толькі выхоўвае працавітасць у дзяцей, любоў да зямлі маці, развівае мастацкі густ, але і спрыяе праяўленню здольнасцяў, фантазіі і ўменняў выкарыстоўваць прыродны матэрыял пры стварэнні касцюмаў ці незвычайных, неверагодных работ, якія адлюстроўваюць своеасаблівае разуменне прыгажосці прыроды, свету. Можа праявіць сябе, атрымаць прызнанне не толькі аднакласнікаў, але і дарослых. Журы ацэньвае прадстаўленыя творчыя работы да пачатку сцэнарнай праграмы. У сцэнарыях перавага аддаецца выкарыстанню тэатралізаваных дзей, прыказак і прымавак, вершаванага матэрыялу, пра павагу да людзей працы, да народатворцы, пра любоў да прыроду, да звычаяў і традыцыі беларускага народа. Я ўпэўнена, што далучэнне да народнай культуры, захапленне ёю, абавязкова накладзе адбітак на кожнага ўдзельніка свята, на ўсё яго дальнейшае жыццё. Вучні сённяшняга дня не новае пакаленне на пачатку 21-га стагоддзя. Яны працяг старога пакалення на парозе будучага. Калі няма працягу, тады знікае пераемнасць, абрываецца традыцыя. Народная, мудрая, спадчынная – вось што надзяляе людзей неацэнным дарам прадбачання, духоўнасці, грамадзянскасці.